О, такого главача зловив. Соніка любить все ж таки главач. Було раніцей прохолодно, але коли вийшла Соніка, то гиная риба одразу активізувалася. О, ще такий ось спінінг розловив мікроджиговий. Новий спінінг взяв замість того, який зламав. І одразу розловив його воблером головньовим. А ведаеце што? Я ж вырашыў гэтым разам не здымаць. Дакладней, не рабіць паўнавартаснае відэа. Думаў, нарэшце шчыльна паспілкавацца з рэчкай, адасобіцца, запаволіцца, прасякнуцца, так бы мовіць, акаляючым сусветам, парабіць фотаздымкі. А то праз гэтыя ролікі часцяком бывае, што не стае відарысаў для маіх нарысаў. О, вояк складна сказаў. Нават і на нейкі добры клёў асабліва не спадзяваўся. Але ж як толькі выйшаў на ваду, высветлілася, што дзяўбе галавень. Таму неяк спакваля і камера ўжо пачала ўключацца. Ай, то і добра. Мо што зноўку цікавае атрымаецца зрабіць. Паглядзь. А во, глядзіце, каго злавіў. У мінулым сваім сплаве я хацеў палавіць ельчыкаў мэтанакіравана на вярчалкі, але тады не атрымалася, бо зламаў спінінг. Зараз узяў новы спінінг тэстам до 5 грамаў і злавіў все ж таки ельчика, але ўжо на воблер. На галаўнёвы воблер. О, такая вот рыбка. Невеличкая, але цікавая. Бачна, што галавач актыўны, але у гэты час у рэчцы ў асноўным невялічкі. Трапляюцца нават вот такія малыя рыбёхі. О, аккуратненько его снял и удочку назад вернул. Дзяўбуноў хапае, іншыя прынады ўжо рэдка выкарыстоўваю. Зноў цікава палавіць на воблеры, магчыма ўжо ледь не ў апошні раз. На маленькие галаўнёвыя воблеры. Все. Хутчэй за ўсё, што гэта быў галавач. І добры галавач. Так я не ведаю, ці трапіць на камеру тое, як ён супраціўляўся, сплёскі ягоныя. Але гэта была тая рыба, на якую я яшчэ спадзяюся, і якой хочацца развітацца з летом. Щупачок! Все ж таки поміж воблерами вырашил я поставить верчалочку. Прямо у меня новачок аккуратненько щупачок взял. Взял эту верчалочку. Ух ты, ёх! Не закрыл я свою скрыню с воблерами. Зараз тут у меня будет або что. Я думаю, что треба кинуть якорь. О! Все поклевки у меня в дрейфе, амаль все. Так, кроме
сходу доброго головня. Той був на якорі. Ой, наробилося. Дик наробилося. Ну і то добре. Ще й щупачок буде. Так, ніхто схопив на всплеск. Здається, добра рибина. Так, треба мені трошки так о. Опа. Зараз будемо глядіти. І, мабуть, придется у подхватник брать и якорь опускать. А сейчас подплыву ближе и опущу якорь. Все, якорь опустил. Будем брать рыбу. Где она там? Я пока опускал якорь, она где-то траву завела. Головач выходит. О, вышел. Вышел головач и снова траву зайшов. Блин. Ой, який крепкий головач. Де він там? О, воїн. Воїн. Я себе спробую його дати ради. Одразу у подхватник його взяти. Бляха. Даю. Де він там? Что тут у меня там сдарилося? Где-то там стоит у меня головач. Я не могу его взять. О. А чому? А тому. Тому. Взяв! О, бо спиннинг слабый. Спиннинг же до 5 граммов. И леска тоненькая 0,08 миллиметров. А головач крепкий. Крепкий жнивинский головач, вон он где. Слухайте, сябры, як добре, що я усё ж таки вирішив зробити ставку на головня. Хотя у меня и спиннинг такие однословы, основный спиннинг, как на гуму ловить на микроджиг. Але все-таки кидаю воблеры и после нескольких таких разов, коли головач меня перемог и утек, я все-таки зловил такую его добрую пригожую рыбину. І магчыма гэта ўжо апошнія галаўні сёлета, бо неўзабаве зусім пахаладае і тады трэба будзе пераключацца на іншых драпежнікаў, прынамсі на акуня, можа на шчупака. Ну, а пакуль галавень у мяне в руках. Головень, а не, все добре. То я вот такой приемчик был спочатку. Все, пошел головень. І цікаво тое, што амаль усе дзяўбуны, прынамсі усе рэалізованыя, былі ў мяне ў сплаве. Толькі адзін головач взял з якора той, які сышоў. Так вось нешта падабаецца ім менавіта такім чынам дзёбсці. Ну што, о, там некае жніво ідзе, ці што там, трактары ездзяць.
Бляха. Добре, што гэта не верчалка. Зноў трапіла яна ў бланк выдзільна. Фу! Добре, што не атрымалася так, як у той раз. Калі блешня вылетела, трапіла ў спінінг і верхняе калено зламалася на две часткі. Ось такая ловля на малых рэчках, небяспечная. Як я кажу, на вялікага аматара. Самое цікавае, што у мяне ёсць две версіі аднаго з маіх таких выніковых і улюбёных галаўнёвых воблераў салмаціні. О! Галавачыкі на выперадкі за гэтым воблерам. Дык вось, бачна, што рыба актыўная і хапае нават на ўсплёск, але выкарыстоўвае тую версію, якая тоне. Бо на тую, якая плавае, чамусьці ўсё-такі дзяўбуноў няма. О, так укінуў, крышку пачакаў і робіш праводку. Бывае, адразу хапае, што бывае рэдка. А так усё ж такі часцей. Ой, сколькі іх тут этой драбязы, шкада, што вы не бачыце. Мы зараз тут дзе камера яшчэ паздымаю. Але часцей все-таки ўжо на праводцы, калі ты круціш гэтую руколадку катушкі. І яны ідуць услед, ці адкульсьці выскокваюць. Ну, ось такая перашкода трапілася мне на шляху. Мабыць, не так давно упала верба, бо яшчэ турысты, байдарачнікі не паспелі тут нейкі праход зрабіць. Зараз буду глядзець, як гэтую перашкоду можна будзе пераадолець. Ёсць у турыстаў такое паняцце абноска. І вось буду намагацца працірабіцца. Ой, праз такі вузкі праход. Не ведаю, ці мой чоўнік сюды улезе. Ну, але неяк, думаю, дам рады. Во як ушчаміўся мой чоўнік. Висит тут на хмызняку. Фу, зараз крыху адпачну і буду валачы яго далей. Во, нават разбувацца не давялося. Так у красоўках не пераадолеў гэтую перашкоду. Падарожжа працягваецца. А ой, невялічкі галавачык. Трапіўся яшчэ адзін. О, слухайце, а гэта не галавачык. А гэта не галавачык. А гэта, сябры, язік. Хоць невялічкі, але трапіўся мне улетку і язік.
глядзіце, чым ён адрозніваецца ад галавачыка. Галавачык такі больш тлусты, больш галаваты, і луска ў яго буйнейшая. Яшчэ колерам вачэй адрозніваецца. Атрымліваецца, што пасля жнівеньскай паводкі, калі сышла вада, і язікі у рэчцы засталіся. І цікава тое, да, што упершыню гэтым летам я вось толькі зараз іх і ўбачыў. Убачыў у вадзе невялічкіх язікаў, і вось адразу атрымалася злавіць. Ну, цікава, цікава. Ну, невялічкія галавачыкі дзяўбуць досыць стабільна. Можна сказаць, што закрыццё галаўнёвага сезона такое вельмі плённае. Плённае, результатыўнае, бо шмат дзяўбуноў у мяне было. Не так шмат зловаў, як хацелася, але ўсё роўна добра. І лепш за ўсё працуе вось такі чорны колер, бо вада ўжо досыць празрыстая. Некалькі варыянтаў я вось такіх чорных жукоў выкарыстоўваў, і атрымалася, што выбар зрабіў я правільны, бо на іншыя такія больш светлыя не дзяўбло зусім, не цікавіўся белы драпежнік іншымі расфарбоўкамі. Яшчэ адзін падшыванец трапіўся. Любяць яны сонейка, гэтыя галаўні, а ўжо папахмурнела. Дзяўбуны працягваецца, але, мабыць, вялікая рыба пахавалася, большая рыба пахавалася. І вось адныя такія падлеткі ўжо дзяўбуць. Пасля таго язіка схавалася сонейка. Справа ўжо да надвячорка. Ну што, сябры, настаў час развітвацца. Вось такім атрымалася апошняе летняе відэа на канале Вандроўшчык. Але згадзіцеся, галоўнае, што атрымалася. Бо першапачаткова я ж увогуле не планаваў яго здымаць. Думаў адасобіцца, пабыць сам-насам з рэчкай, але, мабыць, глубока ўжо ва мне засеў той блогер і пачаў уключаць камеру ўсё часцей і часцей. Ну, думаю, рэчка даруе мне такую вольнасць. Браў я з сабой 3 спінінга, бо не ведаў пасля Нёмана, што будзе лавіцца. Мо ўжо акунь, мо шчупака паспрабаваць. Але бачыце, все атрымалася з белым драпежнікам. Прычым злавіў я 3 іх віды: галавач, язік і ялец. У выніку карыстаўся аднім вудзільным, самым лёгкім. Ну, люблю я лёгкія снасці, тэстам ад 1 до 5 грамаў. Як заўсёды у апісанні дам спасылку на свае снасці, якія я выкарыстоўваў. Ну, а ўсім шчыры дзякуй, што былі са мной гэтым летам. Наперадзе у нас восень, спадзяюся, не менш цікавая. Таму, сябры, да новых сустрэч, добрага вам настрою і пазітыўных думак. Застаемся разам, робім беларускае.